Гэты куток па сяніцкіх могілах, што пад Пінска, месца, дзе ад жалю і смутку разрываецца сэрца. Тут пахаваныя дзеці. Юныя і зусім маленькія пенчукі. Сярод дзясяткаў дагледжаных дзіцячых магіл ёсць і такія, да якіх даўно ніхто не прыходзіць. Выцвелыя кветкі, пакрыўленыя часам драўляныя крыжыкі без апазнавальнай шыльды і нават без насыпу. Прыкладна так яшчэ летась выглядалі і пахаванні дзяцей-сірот, якія з 1993 па 2013 гады выхоўваліся ў пінскім спецыялізаваным доме дзіцяці. Усяго 42 могилы. Их даже не было видно здесь. Когда я вижу сейчас красивенький хоть какой-то холмик насыпанный, то в том году мы просто искали, где хотя бы чуть-чуть что-то можно было, больше ничего. Даже не было видно, где они. Даглядалі за сіроцкімі магіламі супрацоўнікі дома дзіцяці. Дапамагалі неабыякавыя людзі, прыбіралі, прыносілі кветкі. Шукаючы падтрымку ў справе грунтоўнага добраўпарадкавання магіл, энтузіясты звярнуліся да мясцовых валанцёраў. С каждым разом захоронение все сложнее было опознать, где именно захоронение, где вот этот бугорок есть, а где его нет. И уже без наших пометок, каких-то в виде ложечек, либо каких-то палочек, было непонятно, это захоронение, либо это просто кусок земли. Поэтому мы поняли, что без крестов обязательно не обойтись, и без памятных табличек, где будет написано, кто захоронен на этом месте. Сабраць неабходную суму вырашылі праз краўдфандынгавую пляцоўку, дзякуючы чаму зараз на сіроцкіх могілках установлена 42 крыжа. Собрали 3000 белорусских рублей. В помощь в изготовлении крестов нам оказала Кузлитмаш. Таблички мы заказывали в Пинопринт. Далее с нами связались Ритуал Пинск и предложили свою помощь в установке крестов на кладбище. У выніку агульных намаганняў больш за 40 адзінокіх сіроцкіх магіл сёння апазнаныя і добраўпарадкаваныя. Аб людском клопаце і неабыякавасці да апошняга прыстанку пакінутых дзяцей будуць сведчыць і кветкі, што прынеслі сюды сёння. Тацяна Будгусім, Дзена Мішук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».